Што ёсць Беларусь? Чым ёсць Беларусь? Што такое Беларусь? Пытанне, якое для мяне набыло такую выразную актуальнасць у мінулым годзе. Падчас тых вядомых жнівеньскіх, вераснёўскіх падзей пасля той гарачай восені і зімы ў Беларусі. Таму што раптам так аказалася, што многія мае ўяўленні пра Беларусь парушыліся. Беларусь аказалася іншай, чым той, што пра якую я думаў 25 год лукашэнкаўскага кіравання. І на гэтае пытанне паспрабую адказаць як гісторык. Як гісторык для мяне ў першую чаргу важна, і я звярнуў бы ўвагу на памяць. І тут, канешне, не абысціся без Кастуся Каліноўскага. Беларусь — гэта Кастусь Каліноўскі. Гэта той Каліноўскі, які 10 сакавіка 1864 года стаяў пад шыбеніцай, слухаў смяротны прысуд, які чыталі, і каментаваў яго. Ён меў сілы каментаваць прысуд, быццам бы не яго гэта датычыла, быццам бы не яго жыццё заканчвалася і нібыта не было смерці, а барацьба толькі працягвалася. Каліноўскі ён прыйшоў да паўстання, узначаліў паўстанне ў той час, калі расійскія войскі, расійскія грошы ўжо неслі пералом. Фактычна гэта была барацьба, якая не мела шансаў на перамогу. Але ён змагаўся, а пасля арышту ў выніку здрады адразу заявіў, што даваць нейкую інфармацыю, распавядаць пра іншых ён не будзе. І падпісаў сабе смяротны прысуд. Але беларусы таксама і прыхільнікі Мурав'ёва, мясцовыя прыхільнікі Мурав'ёва, якія душылі гэта паўстанне, дапамагалі падаўляць барацьбу за вольнасць нашу і вашу, якія вельмі добра прачуваліся той расійскай імперыі. І апрача гэтага я б назваў яшчэ адну Беларусь, якая прысутнічала тады і прысутнічае заўсёды, хіба гэта маса людзей і мноства людзей, якія папросту апынуліся, стаялі ў барацьбе, стаялі збоку ад гэтай барацьбы, назіралі за ёй, не прымаючы актыўнага ўдзелу. Свой час пісаў артыкул пра такога Вусі Парадкевіча, селяніна з мястэчка Новы Двор на ўскрайку Белавежскай пушчы, вулкавыскі павет, які пісаў даносы на сваіх аднаместачкоўцаў, якія падтрымлівалі паўстанцаў. Але, як я зразумеў, пісаў не таму, што яму не падабалася ідэя свабоды, не падабаўся Каліноўскі, ягоная мужыцкая праўда, а пісаў таму, што была нагода, была магчымасць адпомсціць суседзям, з якога у яго быў канфлікт. І вось такая Беларусь таксама яна была ў гісторыі прысутнічай. Беларусь, яна насамрэч вельмі розная. І вобразы, гістарычныя вобразы Беларусі таксама істотна розніцца. Беларусь для мяне гэта родная мова. Гэта родная мова і беларуская культура. І тут варта прыгадаць постаць славутага беларускага паэта Максіма Богдановича. ЮНЕСКО ў 1991 годзе ўнесла яго імя ў спіс найбольш такіх буйных дзеячоў культуры, сусветнай культуры. А тут прыходзіць у галаву той, што першы верш ён пісаў па-расійску, гімназію, Яраслаўлі. І гэта расійская мова яго першыя расійскія вопыты паэтычна не паказвалі, што ён мае нейкі талент паэтычны. Пісаў так, як пісалі шмат якія іншыя маладыя людзі ў тыя гады. Але вось, дзякуючы беларускай мове, менавіта раскрыўся яго талент і заіграў рознымі фарбамі, ён стаў сусветна вядомым паэтам. А падобная гісторыя, дарэчы, з Янкам Купалам. Першыя паэтычныя вопыты якога былі на польскай мове, бо польская мова была той мовай, на якой яго навучылі чытаць і пісаць у тайнай школцы. І вось тут, безумоўна, для мяне Беларусь — гэта беларуская мова, беларуская культура — гэта тое, што з'яўляецца падставай існавання нацыі. Для мяне яшчэ вельмі важна то, што Беларусь — гэта беларуская ідэя. Та ідэя, якая нараджалася на рубежы 19-20 стагоддзя, як ідэя папросту існавання беларускай нацыі. Нараджалася вельмі складанай сітуацыі, таму што расійскія ўлады не прызнавалі беларусаў за асобны народ. А ўжо падчас Першай сусветнай вайны ў 1918 годзе гэта ідэя ператварылася ў ідэю існавання самастойнай незалежнай беларускай дзяржавы і Беларускай народнай рэспублікі з бела-чырвона-белым сцягам і за незалежнасць, якой у тыя часы змагаліся. Але зноў жа тут трэба сказаць, што калі гісторыкі пішуць пра прычыны неўдачы
змагання БНР за незалежнасць, то звычайна гаворыць пра знешні геапалітычны фактар, які быў страшна неспрыяльны для Беларусі, а я б адзначыў яшчэ ўнутраныя супярэчнасці паміж дзеячамі беларускага руху, шмат для яго сацыяльныя праблемы, сацыяльны аспект той тагачаснай беларускай рэвалюцыі быў больш важны, чым нацыянальны. І таму адкідалася праблема народнай мовы, праблема культуры, праблема гістарычнай памяці, выражаліся сацыяльныя праблемы. І вось тое ж, на чым сваю карту разыгрывалі, дарэчы, бальшавікі ў гэтыя часы. Беларусь, да, і этот розыгрыш карты закончыўся, як мы ведаем, даволі паспяхова для бальшавікоў, закончыўся масавымі рэпрэсіямі 1937-1938 гадоў БСР. Беларусь у тыя часы гэта беларус польскай культуры, як ён сам пра сябе казаў, Раман Скірмунд, які далучыўся да беларускага нацыянальнага руху даволі такі важны перыяд, пераломны перыяд, калі рушылася расійская імперыя. Вось і ў сакавіку, у красавіку, прабачце, 1917 года ён фактычна на чале дэлегацыі, беларускай дэлегацыі паехаў у Петербург, каб адстойваць права беларусаў на аўтаномію ў межах дэмакратычнай федэратыўнай Расіі. А у кастрычніку 1939 года ён быў забіты палескімі сялянамі, таксама беларусамі, так можна казаць. Беларусь сапраўды яна вельмі розная. Беларусь гэта Антон і Іван Луцкевічы, славутыя дзеячы беларускага руху, якія найбольш мэтанакіравана праводзілі, ажыццяўлялі і прапагандавалі беларускую нацыянальную ідэю. Але у 1912-1914 годах яны выдавалі ананімна, фактычна, патаемна выдавалі ў Вільні польскую газету і рускую газету, газету на рускай мове. Дзеля чаго быў патрэбны гэты беларускі карнавал? Дзеля таго, што яны імкнуліся максімальна пашырыць базу беларускага руху і прыцягнуць да яго тых, хто, можа, ніколі б не ўзяў у рукі беларускамоўную нашу ніву і стаў бы чытаць тэксты па-беларуску. Няхай чытаюць па-расійску і па-польску пра беларускую ідэю. Антон Луцкевіч быў арыштаваны НКВД ў верасні 1939 года ў Вільні, патаемна вывезены ў мінскую турму ад КВД, асуджаны на 8 гадоў як польскі шпіён і катаваны голадам і фактычна забіты. Забіты ўжо ў сакавіку 1942 года ў перасыльным лагеры Аткарска каля Саратава. І тут, канешне, варта прыгадаць яшчэ адну ахвяру той камуністычнай гульні ў беларускую ідэю. Это Браніслаў Тарашкевіч. Славуты змагар за беларускую ідэю міжваеннай Польшы, асуджаны на 8 год турмы, польскай турмы, абменены на Францішка Алехновіча, беларуску драматурга, які сидзеў у салавецкім лагеры, і вярнуўся ў БССР, але ўжо у весну 1937 года быў арыштаваны як польскі шпіён. Арыштаваны як польскі шпіён, праз некалькі месяцаў асуджаны на смерць, але не расстраляны. Яго скатавалі, над ім здзекаваліся, і фактычна пад катаваннямі ён памёр толькі ў лістападзе 1938 года ў мінскай турме НКВД. Беларусь гэта таксама і тыя беларусы, якія з кветкамі выйшлі ў верасні 1939 года стракаць Чырвоную армію, бо зноў жа паверылі савецкай прапагандзе ў вызваленне. Але тыя ж беларусы праз месяц, праз два ўжо чакалі перамены ўлады, таму што адчулі гвалтоўную сутнасць савецкай улады і жадалі гэтых пераменаў. Нават некаторыя ўжо думалі пра вяртанне польскай улады ранейшай. І ўлада сапраўды хутка змянілася. Але гэта не была польская дзяржава. Пачаўся такі жахлівы час нямецкай акупацыі. І беларусы гэта тыя людзі, якія ў тых вельмі страшны перыяд гісторыі, беларускай гісторыі змагаліся, не толькі імкнуліся выжыць любым коштам, але змагаліся за чалавечую годнасць фактычна. І гінулі ад нацысцкага генацыда, ад сталінскага тэрора, які, як гэта не дзіўна прагучыць зараз, працягваўся на Беларусі нават у часы нямецкай акупацыі. Ну і, канешне, Беларусь для мяне гэта барацьба супраць хлусні і падману так званых прэзідэнцкіх выбараў жніўня мінулага года. Гэта салідарнасць і ўзаемападтрымка падчас пратэстаў супраць гвалту і здзекаў людзей у форме. Вось гэта памяць, дарэчы, таксама збольшага беларусаў, таксама памяць пра загінулых і пазбаўленых волі, якая акрэслівае контур новай
свабоднай дэмакратычнай Беларусі. Што такое Беларусь? Беларусь для Владимира Караткевича зямля пад белымі крыламі. Для мяне гэта зямля пад чырвона-белым сцягам, якая імкнецца да свабоды, якая гэту свабоду дасягне, рэшце рэшт. Дзякуй.